Добрый дзень, мае юныя слухачы. Вітаю вас, дарослыя. Сёння я незвычайна з'явілася ў гэтых цудоўных сланечніках. Гэта звязана з маёй казачкай. Сёння я буду чытаць казку, чаму сланечнік падобны на сонца. У даўнія часы сланечнік быў не падобны на сонца. Ён рос не такім вялікім, як цяпер, а крышачку вышэйшым за крапіву. Пялёсткі меў не жоўтыя, а зялёныя. І называўся ўвогуле ён не сланечнік, а дабрадзей. Месціўся ён у агародзе разам з бульбай, буракамі, морквай і другімі агароднымі жыхарамі. А побач буяла пустазелле, лебяда, крапіва, асот і іншыя непрыяцелі. Яны вельмі перашкаджалі жыць добрым раслінам. Крапіва заўсёды бурчала на іх, асот імкнуўся ўкалоць сваімі вострымі калючкамі, а лебяда абвівала вакол іх сцеблі і высмоктвала ўсе сокі. Але больш за ўсё не любілі яны сонца. Зносіць не магу гэтае сонца, яно так пячэ, і чым гэта яно лепшае за мяне. Я ж таксама пякучая. Падумаеш, яно пячэ зверху, а я знізу. Чаму яго людзі любяць так? І за што? Абуралася крапіва. Так, падтакваў асот. Праўда, яно такое пякучае, што ўсяго мяне высушыла. Я магу загінуць. Ён выцягваў свае калючкі і стараўся дастаць да высокага сонца. А я люблю сонейка, гаварыў дабрадзей. Яно ласкавае, цёплае, і я лаўлю кожны сонечны праменьчык. Я так хачу з ім пасябраваць, а яшчэ я б хацеў быць падобны на яго. Знайшоў, каго любіць, умешвалася лебяда. Яно хутка нас усіх спаліць. Ух! І пачынала разгойдвацца і абмахвацца сваімі лістамі, злосна паглядаючы ў неба. Сонейка ўсё гэта бачыла і чула, таму старалася накіраваць свае гарачыя прамяні на крапіву, асот і лебяду. Ай, пішчала крапіва, калі сонейка шчыпала яе промнямі. Ну, пачакай сонца, пагражала яна, вось дарасту я да цябе і ўпяку мацней, чым ты мяне. Але сонейка толькі усміхалася. Не гавары так пра сонейка, заступаўся дабрадзей. Ты ніколі да яго не дарасцеш. Табе не хопіць сілы, бо ты злая. Ён падымаў галаву ўверх і вясёлай усмешкай вітаў сонейка. І вось аднойчы сонца апусцілася так нізка над агародам і запекло так моцна, што крапіва, асот і лебяда страцілі прытомнасць. Толькі дабрадзей стаяў, як ні ў чым не бывала. За тое, што ты мяне так любіш, ласкава сказала сонейка, я здзейсню тваю мару, ты будзеш падобны на мяне. Я падару табе жоўтыя пялёсткі, гэта будуць твае праменьчыкі. Ты будзеш самы высокі ў агародзе. І не будзеш баяцца ні крапівы, ні лебяды, ні асоту. Цягніся да мяне. І сонейка працягнула дабрадзею два свае прамяні, а ён схапіўся за іх лісцікамі і пачаў хутка расці. Яшчэ, сказала сонейка, я назову цябе сланечнікам. Гэта значыць, ты будзеш маленькім сонейкам на зямлі. І калі мяне захіляць цёмныя хмары і пойдзе дождж, твае жоўтыя пялёсткі праменьчыкі будуць радаваць людское вока. Сонца развіталася з новым сябрам і вярнулася ў высокае неба. Лебяда, крапіва і асот, калі апрытомнелі, не пазналі дабрадзея. У агародзе стаяў высокі, дужы, прыгожы велікан, падобны на сонца. І вось такі малюначак я стварыла да гэтага твора, да гэтай казачкі. Я жадаю вам моцнага здароўя, я жадаю вам прыемных праглядаў маёй казачкі і ўсяго найлепшага.